воля на сподачкай з блакітнай каёмачкай не падаецца. Трэба і ўсё ж трохі ахвяраваць сваім часам, дабрабытам і думаць. Гэта как Паша, раллё, альбо как это по-русски сказать, урожай. Nina Bahinskaya is known as the grandmother of Belarus. She has been protesting against the authoritarian regime for decades. Belarus gained independence from the USSR in 1991. 3 years later, Alexander Lukashenko won the first presidential election. Last August, he won his 6th, with 80% of the ballot. International observers say the poll, like all presidential elections since 2001, was rigged. Я протестую, як і лічу большасць народа, супраць улады Лукашэнкі. Бо ён за 26 год уже усіх дастаў. Нават тых, которые за него калісьці кідалі галасы ў скрынькі. Мои учынкі былі такія, як і тады, такія і зараз. Я хадзіла з плакатамі, адпаведна сітуацыі, і з чырвона-белымі сцягамі. Ну, не буду я гуляць са сцягам па гораду, калі улада зменіцца. Калі Лукашенко сыдзе, After a leading presidential candidate was jailed by the regime, his wife Svetlana Tsikhanouskaya picked up the baton in the race against the long-standing president. Еще 2 кандидатов сильных с этой гонки выбросили. То 3 женщины как бы встали вместо своих мужчин, и произошло то самое объединение, которое объединило всех людей Беларуси. Now in exile in Lithuania, Tsikhanouskaya is leading the Belarus Coordination Council, a democratic body pushing for a peaceful transition of power. Наша борьба, она не пророссийская, не проевропейская, это борьба внутри страны против одного человека. Конечная цель всего, что сейчас происходит в Беларуси, это новые, честные, абсолютно прозрачные выборы. Всех не пересажаешь, всех не перебьешь и всех не вышлешь. Every week since the 9th of August, tens of thousands of demonstrators crowd the streets of Minsk and other cities to march peacefully against Lukashenko. They have been met with a brutal police crackdown. Since election day, more than 26,000 people have been summarily arrested and detained. Мы працуем па фіксаванні катаванняў, якія адбыліся пасля выбараў, калі тысячы людзей у Беларусі былі збіты, іх мэтанакіравана катавалі, з імі па-нечалавечаму абыходзіліся, і все гэта працягваецца. Это адбывалася фактычна па ўсёй Беларусі, там, дзе праходзілі масавыя акцыі пратэста супраць фальсіфікацыі гэтых выбараў. In October, the European Parliament awarded Belarus's democratic opposition the 2020 Sakharov Prize for Freedom of Thought. The European Union has imposed asset freezes and travel bans on Lukashenko and his inner circle. And it continues to support the people of Belarus in their fight for freedom. 26 годов, можно сказать, что Беларусь была скована аўтарытарнымі путамі, і доўгі час, асабліва апошнія гады, здавалася, што ўсё жыццё ідзе пад метровым слоем лёда. Ну і в апошнія годы ты лёд трэснуў, вада выйшла на паверхню, ўсё зараз бурліць, вось пашлі нейкія крыкі.